Отнестись к Беларуси как к пустой земле. Беларусь не пустая земля. У яе есть гісторыя. Быть может, белорусам-то особо этой истории не нужно. Гісторыя — гэта інтэрпрэтацыя мінулага дзеля будучыні. Не слухайте это анігіліста. Здаровы нацыянальны дух, здаровы патрыятызм — гэта заўсёды добра, і гэта мацуе. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», які па традыцыі вядзем мы, Зміцер Лукашук і Максім Гаруноў. У нашай праграме мы працягваем з дапамогай выбітных і адмысловых гасцей шукаць, фармуляваць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Наш сённяшні госць — грамадскі актывіст, можна так скажу, Андрэй Кім. Прывітанне. Прывітанне. Ці як, можа быць, лепей было сказаць, заснавальнік вікендаў па-беларуску? Да, кіраўнік кампаніі «Кінаконг», кіраўнік праекта «Беларускі вікенд». Грамадскім актывістам уже давно не называлі. Ну, як заўгодна. У любым выпадку, Андрэй Кім, вітаю вас, Андрэй. Прывітанне. Нацыянальная ідэя для вас гэта што? Ніколі не думаў такімі катэгорыямі. Я імкнуся проста жыць, любіць краіну, неяк рухацца ў гэтым накірунку. Мне здаецца, нацыянальная ідэя гэта тое, што склейвае людзей. То бок гэта тое, што будзе, у прынцыпе, калі зялёныя чалавечкі, не дай бог, сюды прыйдуць, то адсутнасць і наяўнасць нацыянальнай ідэі гэта будзе, у прынцыпе, тое, што мы захаваем сваю незалежнасць ці не. Будуць тут людзі змагацца ці не. Але, гэта так, калі ўжо казаць, але у такой больш штодзённай сітуацыі мне здаецца, што гэта хутчэй тое, на што чалавек адказвае, вось, што значыць я беларус. Хутчэй так. От, да прыкладу, філосаф, мысляр Валянцін Акудовіч, так, пачухаўшы патыліцу, сказаў: а я не ведаю, што гэта ўвогуле такое нацыянальная ідэя. Александр Федута кажа, што нацыянальную ідэю сфармулююць наступныя пакаленні, а нам вот сённяшнім на гэтую тэму замарочвацца не трэба. Вот ўсё ж таки трэба вот нам сённяшнім замарочвацца. І, дарэчы, вот калі прыгадваць слова Федуты, ён сказаў, што фармуляваць гэтую нацыянальную ідэю будуць тыя, каму ў 91-м годзе было не больш за 10 гадоў. Вот 10 гадоў і менш. Вот вам колькі было ў 91-м? Мне было менш за 10 год. То есть, вот, в принципе, на вас ляжыць адказнасць у тым ліку фармулявання. Гэта з пункту гледжання Федуты. Ну так. Ведаеце, я не такі, атрымліваецца, напэўна, мудры чалавек, каб заўсёды, калі я не ведаю, казаць, што я не ведаю. Я проста часцей па кіно кажу, але я не думаю, што камусьці трэба пакідаць фармаванне нацыянальнай ідэі, калі ўжо так казаць. Гэта крыху інфантыльна казаць, што гэтым займецца хтосьці іншы. А чаму мы гэтым заняцца не можам? У прынцыпе, калі так ужо пачынаць філасофстваваць, то Беларусі ёсць нацыянальныя ідэі, а яны проста не, скажем так, не агульна прынятыя ўсе з іх. Ёсць некалькі нацыянальных ідэй, ёсць некалькі мадэляў беларуса, так бы скажем, так, вобразаў, і насамрэч, мне здаецца, вельмі важна вызначае, хто з гэтых уяўных беларусаў, хто з гэтых вось вобразаў беларуса, хто пераможа, хто з іх стане і замацуецца, як вось прыклад беларуса, якая мадэль нацыянальная яна замацуецца, ад таго і залежыць, якая Беларусь будзе, калі мой дзіцёнак вырасце. Вось. І гэтыя мадэлі, яны даволі простыя. Я думаю, што і ў папярэдніх перадачах нешта такое гучала. Ёсць Homo Sovieticus стандартны, і гэта, мне здаецца, тое, да чаго імкнецца больш наша дзяржава, па нам сімкнулася. Вось нацыянальная ідэя — гэта Савецкі Саюз са знакам якасці, гэта гісторыя пачалася 22 чэрвеня 1941 года, і беларус вось такі савецкі чалавек. Ёсць ідэя, якая, у прынцыпе, крылюецца, якая больш сфармавана акурат Савецкім Саюзам, і там
значыць, мы беларусы з братняй Русю. Сам беларус, ён уяўляе сябе такога, значыць, мужик у капелюшы з такім мокрым вусам, абавязкова. І вось ён пансахі касы, значыцца, есть сваю салёную лусту хлеба, мокрую ад слёз. І ось такі церпіла сялянскі. І ёсць увогуле нацыянальная ідэя, якая развілася, я думаю, што у 20 стагоддзі, пачынаючы ад Караткевіча і далей, гэта беларусы, гэта увогуле шляхта, гэта рыцары, гэта 16 стагоддзе, гэта і раней, гэта Усіслаў Полацкі, гэта Вітаўт, гэта песні пра зубра, гэта залаты век Беларусі, гэта шляхта, шаблі, гонар, бацькаўшчына, Бог, вось гэта. І Астрожскі, бітва пад Оршай. Дзяды ваявалі менавіта ў гэтым кантэксце. І мне здаецца, што гэтая нацыянальная ідэя фармавалася 90-е, 2000-е актыўна. І я б сказаў, што гэта зараз такая найлепшая альтэрнатыва, якую з якіх мы маем, самая нармальная. Гэта самае класнае, калі ўжо казаць пра беларуса, то мне імпануе. Я свайму сыну, яму 10 месяцаў, я яму кажу заўжды, што ён шляхціц, што ён рыцар, і ён мусіць сябе паводзіць адпаведна гэтаму. Калі я яму буду казаць, давай тут чарка і шкварка, можа так і трэба, нават у 10 месяцаў я ўжо думаю, што гэта шкодна. Таму, мне здаецца, вось гэтая нацыянальная ідэя, гэтая мадэль беларуса, яна найбольш, скажем так, стварае для нас найбольш аптымістычную будучыню. Таму што менавіта такія людзі, яны разумеюць, адрозненне ад Homo Советicus, ад селяніна умоўных, так, яны разумеюць, што гэта тое, а Беларусь гэта тое, за што яны нясуць адказнасць. У першую чаргу яны разумеюць, што гісторыя гэта тое, што дапамагае ім зрабіць выснову для будучыні. Яны бачаць сваіх герояў, не Павліка Марозава, не там яшчэ кагосьці, не там нават Марата Казея, а яны бачаць сапраўды Астроскага, яны бачаць Мікалая Радзівіла-Чорнага, бачаць таго ж Францыска Скарыну. Ну, я думаю, што калі гэтая нацыянальная ідэя пераможа, яна стане сапраўднай нацыянальнай, то мы будем мець светлую будучыню. У меня так сразу к вам вот такой вопрос. Вот то, о чем вы говорите, это вот такое обращение в прошлое. Да? Почему Беларусь сейчас есть? Ну, я так пытаюсь повторить то, что вы сейчас сказали. Почему Беларусь есть, почему она должна быть? Потому что у нее есть великое прошлое. Ну, славное прошлое, интересное прошлое. И, в общем, все нации, которые вот возникли за последние 200 лет, да, это такое стандартное обращение. Да, там, почему чехи решили, что они не будут немцами, а будут именно чехами? Да? Потому что у них есть славное прошлое. Да? Славное прошлое выступало в качестве такого аргумента в пользу того, что, в общем, надо возвращаться вот к чешскому языку. Но это же все 19 век. И мне просто казалось, вы же молодой человек, и вот в вашем же мире вот история, да, наличие длинной истории, это, в общем, скорее всего, не плюс, а может быть, даже, скорее всего, и минус. Потому что какая история есть у Apple? Да, вот у самых успешных, самых ярких явлений там, вот в вашем в молодом мире, у Apple. Ну, в общем, никакой. Да, она вот маленькая, это стартап, это то, что появилось вдруг, случайно, не случайно, вдруг, и оно яркое, и оно уже захватывает весь этот мир. Да, какая история есть у Uber? Да, там, ну, вот Uber, то, что там на такси. А вы разглядаете краіны як корпорации? Краіны і корпорации – это одно и то же. Ну вот я к тому, что и говорю, что Беларусь, вот, быть может, белорусам-то особо этой истории не нужно. Не потому, что ее нет. Да, если поискать, то обязательно есть. Просто вот для юных, может быть, Беларусь рассматривать не как то, что, в общем, с большими корнями. Да, черт с ними, с теми корнями. Те наиболее успешные бренды, которые у нас сейчас есть вот в нашем мире, да, у них нет этих корней. Они появились вчера. Да, и они уже захватили эту планету. Да? То есть, можем, вот буквально там 2-3 дня назад Цукерберг встречался с Макроном. И
так, если посмотреть, еще неизвестно, у кого больше в этом мире власти, да, у Макрона или у Цукерберга. И вот если вот в этом отношении посмотреть на Беларусь, то вот, может быть, и как-то не в смысле забыть историю, а перестать о ней так много говорить, а думать, воображать себе будущую Беларусь. Да, то есть Беларусь вот каких-то новых технологий. Ну, один польскі філосаф, ён сказаў, што гісторыя – гэта інтэрпрэтацыя мінулага дзеля будучыні. Так добрая, мне здаецца, ёмістая такая рэч. То бок гісторыя ніколі не можа быць самамэтай, і любы гісторык гэта разумее. Каштоўнасць гісторыі ў веданні і ў інтэрпрэтацыі дзеля будучыні. Я, ну, па шчырасці, я, можа быць, не думаў у такім накірунку, але мне чамусьці здаецца, ну, мне складана ўспрымаць ўсё ж такі краіну, нацыю, народ як карпарацыю. Мне здаецца, што ну, гэта ўсё ж такі розныя рэчы. І ў тым ліку, ну, я калі нарадзіўся, мяне не запісалі ў карыстальнікі кампаніі Samsung. Ну і слава богу, не ў карыстальнікі карпорацыі Apple, зразумела. Але мне не запісалі у там, ну, уладальнікі машыны Kia. А я свядома зрабіў гэты выбар. Па-першае, па-другое, гэта, ну, мае камерцыйныя стасункі, даволі прагматычныя. А тут, ну, нараджаць мне пытанне, я нарадзіўся ў Беларусі, я беларус, што гэта значыць? Вы мінарытарны акцыянер Беларусі. Ну, вось тут хутчэй, што такое Беларусь? Што такое, калі мы кажам пра нацыянальную ідэю, што значыць я беларус? І гэта адна з, напэўна, я проста не ўзгадаў, напэўна, адна з версій, магчыма, яна зараз можа набіраць папулярнасць, гэта я мінарытарны акцыянер карпорацыі Беларусь. Да. Гэта версія, мне яна не падабаецца. Таму што, я вам скажу чаму. Таму што калі ўжо так разглядаць, і калі я ў гэта паверу, то я стану мінарытарным акцыянерам заўтра карпорацыі Нідерланды ці карпорацыі Злучаныя Штаты Амерыкі. Вас не пусцяць. Мяне пусцяць? Нет. Ну... То есть нужно... Астатніх беларусаў. Гэта мой адказ для мяне самога. Зараз я быў в Украіне, і в Украіне увогуле, ну, гіганцкая праблема з эміграцыяй. У Літве гіганцкая праблема з эміграцыяй, мне здаецца, ледзь не палова маладога насельніцтва, больш за палову, нават, магчыма, маладога насельніцтва Літвы, эмігранты, яны не жывуць у Літве, Літва вымірае. Прынамсі, это тое, што нам казалі прафесара ў універсітэце літоўскім, якім я навучаўся. Тым не менш, калі зараз размаўляць з маладымі разумнымі людзьмі, якія в Украіне засталіся, у меня была такая магчымасць, то акурат яны хутчэй, вось як кажуць, у 19 стагоддзі. Яны застаюцца в Украіне, таму што яны любяць Украіну і яны адчуваюць сваю адказнасць перад Украінай. Тое, чаго карпорацыя Apple ніколі не дасягне. І што, в прынцыпе, шкодна для камерцыйных стасункаў. Любоў, калі я люблю карпорацыю Apple, але яна, ну, я не люблю карпорацыю Apple, ну, напрыклад, Samsung. Калі яны перастануць рабіць цудоўныя смартфоны, яны будуць аб'ектыўна горшымі на рынку, я працягну купляць іх прадукцыю, то гэта, напэўна, будзе не вельмі правільна. І яшчэ адно, што я хацеў сказаць, ёсць пытанне, наконт 19 стагоддзя. Я не з'яўляюся прыхільнікам тэорыі, што ўсё, што новае, ўсё лепшае. Я лічу, што у гэтым плане ёсць некаторыя рэчы, да которых хорошо павернуцца, таму што прагрэс гэта не абавязкова да лепшага. Это просто рух наперад, можа быць, будзе адкат, можа будзе яшчэ штосьці. Мне здаецца, што найлепшага інструмента фармавання нацыі, ну, чым адпаведна на 19 стагоддзе, ну, іншага, я нават не маю прыкладаў. І нават калі ўзяць сучасныя нейкія краіны, якія сфармаваліся ўвогуле, ну, так скажам, сабе сфармаваліся як паспяховыя краіны ў 20 стагоддзі, возьмем Паўднёвую Карею, то, ну, яны зноў жа апелююць, яны зноў жа будаваліся па тым самым старым прынцыпе. Таму тут нешта новага, ну, я, прынамсі, не бачу. Прынамсі, карпорацыя мяне, калі я ў гэта паверу, то я эмігрую заўтра. Просто вот смотрите, это как могло бы это выглядеть. Да, вот это примерно как американцы приплывают в Северную Америку, терра нулис, пустая земля. Мы здесь. У нас не было возможности жить, как мы хотим, в Англии, потому что там есть отвратительные короли, вокруг этих отвратительных королей есть отвратительные епископы, отвратительные графы, и, в общем, все они нам мешали жить. Поэтому мы уехали вот
в американскую тайгу и здесь, на пустом месте, создадим то общество, которое нам хорошо. Да, и то есть оно будет там, терпимым к религии, да, к разным вариантам прочтения Евангелия. Оно будет контролировать насилие, да, там шериф не будет применять насилие, когда он захочет, да, мы его будем все время контролировать. У нас будет независимый суд, у нас будет независимые медиа, там, ну, много чего. Да, и ту же самую логику отнести. И вот мы создаем это, да, скорее, может быть, я неверно выразился, может быть, это как вот греки основывали новый полис. Да, вот там, греки оставались и греками. Ну да, поэтому они оставались греками. Вот я в этом и говорю. Отнестись к Беларуси как к пустой земле, и на которой вы заново организуете то общество, которое вам было бы приятно. Па-першае, да? Беларусь не пустая земля. У яе ёсць гісторыя. І ёсць гэта гісторыя вызначае, мы хочам гэтага ці не. Мы не можам таксама, ну, то бок тыя 3 нацыянальныя ідэі, пра якія я казаў, яны ж усе реально живые. Яны реальные. Просто вот вы говорите, сейчас говорили про своего ребенка и сказали, что вы его называете шляхтичем. Да. Ну, это как-то вот совсем из... А як вы своего детенка называете? А у меня их нет. Як вы будете называть? Вася? По отчеству. Да, а я по імя па бацька таксама называю. Глядзіце, па-першае, Беларусь не пустая земля. Ну, калі ўжо браць такія аналогіі. Па-другое, калі Америка стала вялікай, перафразуючы, не калі прэзідэнтам стал Дональд Трамп, а яна стала вялікай, калі амерыканцы задумаліся, хто мы адпаведна такія. Да гэтага часу Амерыкі не было, калі мы будзем казаць. І ёсць цудоўны фільм «Патрыёт» з Мелом Гібсонам, дзе акурат такое вось, яны там размаўляюць і кажуць, а што гэта вось за народ такі, пра вы якога вы кажаце? Ён кажа, такі амерыканскі народ. І там людзі проста падымаюць гвалт і кажуць, да ўвогуле такога народа няма. Гэта дзяржаўная здрада. Мы англічане. Так, мы з'ехалі, мы там нешта тут будуем, але да вайны за незалежнасць не было ніякага амерыканскага народа. А калі ён ужо ўзнікаў, то ўзнікалі адпаведныя прынцыпы, і яны ўзнікалі ўжо не на пустым месцы. Гэта, немагчыма было пабудаваць эту краіну, заснаваць яе вось па такім прынцыпе, па якім вы казалі, таму што этой краіны не было гэты час. 100 год яе не было. Яны прыязджалі, гэта былі брытанцы, гэта былі французы, гэта былі гішпанцы, розныя куткі. Яны зноў жа праходзіў пэўны час, і на аснаванні назапашанага ўжо досведу, на аснаванні каштоўнасці, якія аб'ядноўвалі гэтую краіну так ці інакш, это былі евангельскія, хрысціянскія каштоўнасці, там таксама, акурат не было какого-то в этом плане рознагалосся. Яны ўбачылі, што нас яднае, прайшоў час, адбылося пэўнае фармаванне гэтага народа, фармаванне нацыі. І акурат мне здаецца, што вы прапануеце, можа быць, я памыляюсь, але вы прапануеце адкаціцца к таму часу, калі мы пачынаем фармаваць нацыю і яшчэ раз прайсці гэты шлях, і ўжо сыходзячы з яшчэ 50 год пачакаць, і вось у нас будзе ўжо, калі мой дзіцёнак ужо будзе там дарослым, яго будуць свае дзеці, і внукі, магчыма, і вось тады ўжо фармаваць, сыходзячы вось з мінулага, пра якое мы проста памятаем. То бок паўтарыць гэты шлях. Нет, мое предложение звучало по-другому. Мое предложение звучит так. Бог с ним, с историей. Да, у нас есть возможность сделать сейчас что-то новое, то, что будет нам удобно, да, наконец-то. Вот. Мы можем уехать в какую-нибудь другую соседнюю страну, в ту же Польшу или в ту же Финляндию. И не факт, что у нас там получится. Да, не факт, что мы станем частью этого общества легко. Да? А вот здесь у нас больше шансов реализовать себя. Да? Вот в полном смысле этого слова. Там, да, сделать карьеру, построить дом, размножиться. Давайте откинем все, что было. Не в смысле откинем. Давайте так. Перенесем акцент. Андрей, вот вы сказали 3 национальных идеи, одна из них вам ближей, там это Острожские, битва под Оршей, ну и все гэтыя героичные, полуміфічныя, альбо правдивые, падзеі. Гэта вы так расписали. А вот можно коротко сказать, вот сформулировать вот гэтую национальную идею, вот так вот коротко, там, одним сказом. Вот як бы она гучала? Я думаю, что это рыцарская Беларусь.
рыцарскай Беларусі. Мы кажам пра што? Мы кажам пра, ну я зноў жа кажу, я кажу пра то, што нацыянальныя ідэі, якія вынікаюць з пэўнага бачання, з пэўнай інтэрпрэтацыі гісторыі, хто такія беларусы, так? То бок я кажу пра тое, што мы можам глядзець, што наша ідэнтычнасць яна у 20 стагоддзі, у Homo Sovieticus, наша ідэнтычнасць яна ў сялянстве, наша ідэнтычнасць і яна у Вялікім княстве літоўскім і ў рыцарстве. Зразумела, што далей філосафы, а я не філосаф, яны фармулююць эту нацыянальную ідэю, сыходзячы вось з гэтай інтэрпрэтацыі. Разумееце, пра што? Зноў жа вяртаючыся, мы не можам, у нас не атрымаецца з нуля. То есть мы не можам адкінуць усё, нам усё роўна прыйдзецца штосьці ўзяць. Я разумею ўсё, гэта ўсё пакідаем, без каранёў ніяк. Тут я не згодны з Максімам, без каранёў ніяк. Але вот як на падставе гэтых каранёў сфармуляваць коротка нацыянальную ідэю, ці нацыянальны слоган нацыянальнай ідэі, з якім вот ісці наперад, ісці ў будучыню, ісці ў светлую Беларусь? Ну, я думаю, што... То есть не пойдзем же мы ў 23-е стагоддзе з лозунгам «Рыцарская Беларусь». Цудоўны ёсць спеў, ёсць такі цудоўны спеў, называецца «Бог радзіма воля». Цудоўна, да? Ёсць каштоўнасці, несумнеўна, Бог, несумнівна бацькаўшчына, несумнівна гонар, годнасць, ну і мова. 4, я думаю, што мова гэта частка бацькаўшчыны, так? Годнасць гэта 3. Ну, просто 22 век, трансгендеры, люди чипированные, люди... вот, то есть, как бы, люди наполовину киборги, да, там, вот, живут уже лет по 120, по 130, по 150. Мы шляхта с шаблей и рыцарской. Да, шабля, гонор, Бог. Я знаю, еще раз скажу, да, тут не трэба, ну, это, так скажем, крыху перакручваць і прадстаўляць гэта як нейкі такі комікс. Ці, ну, то есть, ужо браць нейкі... Ніхто не прапануе браць шаблю, вяртацца да гэта. Я яшчэ раз скажу, што мы не зможам будаваць будучыню без мінулага. Нам трэба на нешта абапірацца, нам трэба мець нейкія каштоўнасці. Каштоўнасці трансгендераў гэта, ну, скажем так, яны таксама, ну, то бок, калі мы кажам пра гэты маральны бок, ён з чагосьці вынікае, ён таксама, гэта пэўнае развіццё, яго можна глядзець, адкуль яно, можна яго прымаць, не прымаць, і яно не ўзялося з нуля. А калі мы кажам пра чіпіраванне і пра там кіборгізацыю, гэта ўвогуле тэхналогіі, яны не маюць пытанні да ідэалогіі, не маюць сувязі з нацыянальнай ідэяй. Они имеют прямое имеют влияние, потому что это совершенно другой человек. Да, мы уже совсем другие люди, потому что мы пользуемся электронными медиа, электронными средствами связи. Вот это вот все, этого не было 100 лет назад, и, соответственно, были совсем другие персонажи. По-другому люди говорили, потому что, ну, и насыщенность информации была совершенно другой. Да, там какая-нибудь библиотека Троицкой лавры, там, Троицкой лавры в Москве, да, там, по-моему, 10 тысяч этих самых книг было, это была одна из богатейших библиотек. У меня сейчас на моем гаджете, по-моему, 2 или 3 этих библиотеки Свято-Троицкой лавры. Да? Конкретно у вас на вашем гаджете зараз абсолютно уся информация, накопленная человечеством за всю историю існавання. И это радикально меняет абсолютно, людей. Это меняет вас як человека. Але я ще раз скажу, что калі мы будем раз за разом, ну, то есть гэта просто, ну, як сказать, гэта размова, яна ідзе на працягу, ну, апошніх 200, можа, год, ну, 100 год дакладна ў Беларусі. Што адбываецца? Прыходзіць новае пакаленне, і ён кажа, навошта нам усё старое? Мы зараз, гэта інтэрнацыянал, зараз мы наш новы мир построим, да, ну, старый мы разрушим до основания, то, что вы прапанавалі, а потом мы построим новый. Это большевизм, гэта французская революция. І гэта ўжо рабілася ў Беларусі неаднаразова, і кожны раз гэта не атрымлівалася. Калі мы паглядзім зараз, на што адбывалася, ёсць заўсёды на працягу кожнага нашага гістарычнага шанса заўсёды былі людзі, которые казалі, все это ерунда, давайте будаваць наноў, і кожны раз атрымлівалася, што нам трэба зноў прайсці пэўны этап, зноў прайсці пэўныя перыяды. Зразумела, што мы іншыя людзі, і зразумела, што мы не такія, як нашы бацькі. Але, ну, можа быць, я неудала выразіўся, але я не прапаную рабіцца нам такімі, як нашы бацькі. Я прапаную не адкідаць досвед нашых бацькоў, ні добры, ні кепскі.
Таму, можа быць, больш правільна было б вот все гэта мова, традыцыі, культура, гэта падмурак для нацыянальнай ідэі. Зразумела. А нацыянальная ідэя павінна ўсё ж такі нейкая быць, ну я не ведаю, там моладзевая, ці як Франак Вячорка, як ён сказаў, сексі такая павінна быць ідэя. Франак вельмі таленавіты чалавек, і зноў жа мне тут складана з такімі гігантамі змагацца. Для мяне, для маіх сугодкаў, для людзей маладзейшых я бачу, што працуе. Зараз Пятро Парашенка, ну вось я з Украіны проста вярнуўся, там у яго перадвыбарчы лозунг, гэта, здаецца, мова, віра, армія. І яно працуе. По-моему, с этого лозунга смеются все. Это крайне смешно. Вось как раз таки, ну я поразмаўляў зараз з людзьмі, які больш арыентуюцца, чым я. Как раз таки люди думают, что Порошенко не кепскія шансы выйграць. Смеяться, не смеяться. Зноў жа, пытанне ў тым, што мы, ну, як беларусы, мне здаецца, мы крыху падзавіслі у аднабаковасці, ну, скажем так, да, інфармацыйная прастора, якую мы ўспрымаем як прагрэсіўная, до нас даходзіць даволі аднабаковай. Таму што акрамя, ну, грубо кажучы, калі мы пабярем Амерыку, акрамя Нью-Йорк Таймс ёсць Fox News. І мы Fox News не читаем. Ну, так скажем, да, я маю на увазе перакладу артыкулаў Fox News, навінаў, аснованых умоўна, да, я яшчэ раз пра што кажу. Таму, ну, свет, мне здаецца, больш шматгранны, чым нам здаецца. Зачем Fox News, если Russia Today есть? Што? Ну, ёсць Russia Today, зноў жа, таксама частка інфармацыйнай прасторы, проста казаць пра тое, што Russia Today уплывовая, нельга казаць, а Fox News уплывовая. І зноў жа, яшчэ раз скажу, да, што да, фундамент, аснаванне нацыянальнай ідэі, называйце як хаціце, мусіць быць такім, ну, але какой-то фундамент мусіць быць. І адзін вельмі разумны чалавек сказаў, што я дасягну такого поспеху, таму што я стаяў на плячох сваіх папярэднікаў. І тут, мне здаецца, гэта вельмі важна. Не слухайце гэтага нігіліста, які хоча у нас ввогуле падмурка пазбавіць. Таму традыцыі, мова і ўсё астатняе пакідаем, але вот на гэты падмурак ўсё ж такі вот якую нацыянальную ідэю коротка сфармуляваную нам узвесці, за якой пайшла бы нацыя, якая б цягнула развіццё гэтай нацыі наперад. Вот сыходзячы з, можа быць, гераічнага мінулага, памятаеш, Адам Глобус прапанаваў кароткі лозунг «Барані сваё». Вот як? Не, я стаю на тым, што я сказаў. Я ўпэўнены, што без веры, ну, Беларусь не мае, гэта маё перакананне, што Беларусь не мае добрай будучыні без Хрыста. Это адназначна. І тут нічога старога няма. То бок гэта цудоўная старая навіна Евангелія, якое заўсёды будзе актуальным. Заўсёды. Мы бачым прыклад Паўднёвай Карэі, той жа, да якой уже апеляваў, якая ў 20-м стагоддзі, у 70-х гадах прыняла гэтае пасланне, і гэта было аснаванне іх поспеху сённяшняга. Пратэстанцкай такой працы. Да? Другое, гэта акурат я лічу, што ў эпоху, можа быць, глобалізма, у эпоху, да, там, знішчэння межаў, здаровы нацыянальны дух, здаровы патрыятызм, гэта заўсёды добра, і гэта мацуе. І зразумела, трэцяе, годнасць, гэта акурат тое, гэта пра будучыню. Гэта тое, чаго катастрафічна не хапае беларусам, і што нам неабходна навучыцца паважаць сваё, любіць сваё, ганарыцца сваім, мець вось эту ўнутраную годнасць, якая ёсць у нашых суседзяў, якую нас проста адабралі па пэўных гістарычных прычынах. Так што ўсе тры рэчы, пра якія я сказаў, я ўпэўнены, што яны неабходны Беларусі будучыні. Коротко фармулюем. Бог, гонар, бацькаўшчына. Бацькаўшчына. Так, абсалютна. Бог, годнасць, бацькаўшчына. Без пытанняў. Я ўпэўнены, зразумела, што, ну, не трэба нам апранацца ў лапці. Гэта зразумела. А Беларусь і без таго цудоўна спраўляецца. Беларусь, я ўпэўнены, што беларусы з гэтымі лозунгамі, так скажем, так, ну, скажем, з гэтай нацыянальнай ідэі, ну, яшчэ што трэба беларусам гэта, каб ім перасталі перашкаджаць у нейкім сэнсе. Некаторым з іх, увогуле, функцыя дзяржавы, яна заўсёды ў тым, каб дапамагаць добрым, перашкадаць кепскім.
Тут, мне здаецца, у нас крыху гэта перамяшалася, у сэнсе не тым дапамагаюць, не тым перашкаджаюць. Але і так беларусы мяне натхняюць. Тая ж IT-сфера вельмі натхняе. Тое, што робіць Франак Вячорка, вельмі натхняе. Тое, што робіць Паша Беларус, вельмі натхняе. Пальчас. Бог, годнасць, бацькаўшчына. Ведаеш, вот калі не браць вот нават гарады, я вот часам бываю на вёсках, у рэгіёнах, гляжу на людзей, як людзі працуюць за капейкі у гэтых калгасах, што засталіся, і думаю, якая годнасць, як вёска паспівалася. Абсолютно, страх. І думаю, якая гонар, які годнасць. Бог, ну які Бог? Ну, ходзяць раз на год, там, два да царквы, ну, бабулі ходзяць часцей, а тыя, хто яшчэ зможа прачнуцца пасля з бадуна і пайсці, ну, то яму не трэба туды ісці. Бацькаўшчына, паглядзець, колькі людзей на заробках у Расіі кажуць, што нам тут лепей мы застанемся, там, ці ў Польшчы той же самай. І хто застаецца? Ага. Каму гэтая ідэя? Давайте паглядзім на две часткі Беларусі, скажем так, заходняя і ўсходняя, яны даволі выразна падзелены, зноў жа паводле гістарычных чыннікаў. Якая з іх больш адпавядае вось гэтаму лозунгу? Заходняя ці ўсходняя? Ну, заходняя. Заходняя. Якая лепш жыве? Заходняя. Я разумею, што гучыць можа быць занадта проста, але я быў, ну, скажем так, на Віленшчыне, так, ну, Меншчына, вось гэта, да, то, што была Віленшчына, таксама быў у заходняй Беларусі, больш менавіта, і паглядзеў розніцу, таксама быў в усходняй. І в усходняй, вось вы апісалі вёскі ўсходняй Беларусі. Співаюцца, ніякай бацькаўшчыны няма, ніякага Бога няма. Заходняя Беларусь. Співаюцца. Не зусім. Давайте возьмем статыстыку. Давайте возьмем статыстыку. Ёсць цудоўная статыстыка, публікавалася на нашай ніве. Паводле сярэдняя працягласць часу пасля шлюбу, пасля якой нараджаецца першы дзіцёнак. Заходняя Беларусь пасля шлюбу праходзіць у сярэднім 11 месяцаў, калі нараджаецца першы дзіцёнак. То бок, ну, дзесьці в сярэднім падчас мядовага месяцу, калі ўжо браць там праходзіць месяц, два, і вось першая цяжарнасць. Усходняй. Здагадайцеся? 2 месяца. Слушно, вы ведаеце. 2 месяца. Здагадаліся ці ведалі? Ну, догадался. Усходняя 2 месяца. Ну, это русский стандарт. Вось. Русский стандарт. Розніца гігантская. Просто гігантская. В усходняй Беларусі ввогуле не женяцца. Женяцца па залёце толькі, так? У заходняй Беларусі абсалютна не так. Гэта статыстыка, так? Сярэдняя 11 месяцаў, тут не паспрачаешся. Ёсць прыклад вёскі, яна называецца Альшаны. Давайте паглядзім туды. Я калі першы раз туды прыехаў, мы прыехалі на Рено. Мне крыху сорамна было. Мы пад'язджалі, па-першае, я першы раз убачыў у вёсцы, здаецца, там колькі 5,000 насельніцтва вёска. У вёсцы 5,000 насельніцтва. Першы раз убачыў пробкі у нядзелю, людзі ехалі ў царкву. І пробкі, у якіх я стаяў, мне такое ўражанне было, што на рублёўцы ў Маскве. Рэндж-роверы, абсалютна нішчыбродам. Рэндж-роверы, рэндж-роверы, ягуары, поршы, пазадорожнікі. І вот тут, працуючы ў гэтай вёсцы, яны зарабілі сабе на ягуары. Абсалютна. Працуючы ў вёсцы Альшаны, яны зарабілі сабе на ягуары. Больш за тое, пад'язджае адзіны чалавек, которого я бачыў, который ехаў не на машыне, а на ровары, гэта быў пастар царквы. У яго часу няма працаваць на вёсцы, ён пад'язджае на ровары, грошаў на машыну няма. Што яшчэ? Насупраць гэтай вёскі ім не дае дзяржава развівацца, ставляе всякія палкі ў колы. Пытанне ў тым, што ў іх няма акурат, пытанне, можа быць, годнасці ўжо расце, наконт бацькаўшчыны іх рэальны правіс, таму што людзі не могуць, напрыклад, выбраць сабе, ну, пытанне ці ім не даюць, там выбраць сабе нават мясцовыя ўлады, хоць іх большасць. Але маленькія гэтыя участкі, якія цалкам суперэфектыўна па-нідерландскі выкарыстоўваюцца, суперсучасныя тэхналогіі, людзі на іх зарабляюць цудоўна, жывуць годна. І праз дарогу огромністае поле, заросшее вось як «Здравствуй, русское поле, я твой, кто-то там, колосок. Пьяный колосок». Вот абсолютно по пояс, значит, там бурьяна, и мы запытываемся, а что это такое? И они кажут, а это наш колхоз «Расцвет». То есть земля просто стоит абсолютно пустой, тая самая земля. Вось праз дарогу, вось вам калі ласка. Але Альшаны гэта прыклад таго, што гэта реально працуе.
в Ольшанах няма праблемы ні з Богам, няма праблем ні з годнасцю. З бацькаўшчынай ёсць, але за гэта у іх адпаведныя пытанні, ну і тут і яшчэ, скажем так, і бацькаўшчына у нас, на жаль, не такая цудоўная, як хацелася, да, калі казаць ужо. Так, давай задай вопрос важный. Давай, на заканчэнне. Да. А Бог какой? Из лютеранской кирхи, из православного храма, из костела, из мечети, из синагоги? Вот у лозунгу этом. Ну, да. Я для сябе даю гэты адказ, што гэта Христос. Для мяне гэта Христос. Я верую тое, што Христос гэта праўдзівы шлях. Не. В какой интерпретации? І я кажу, калі вы запытваеце ў мяне, то гэта адназначна хрысціянская вера. Какая из? Их много. Вось тут я не згодны. Хрысціянская вера адна. Ёсць розныя канфесіі, але веруючыя людзі значна менш спрачаюцца на гэтай тэмы, і я пастаянна маю сувязь і сяброўства з веруючымі праваслаўнымі, з практыкуючымі, да, так скажем, праваслаўнымі, каталікамі, евангельскімі хрысціянамі розных деномінацый. І у нас практычна няма рознагалосся. Хрысціянская вера реально адна, Христос ён адзіны. Таму я думаю, што яго дастаткова. На завяршэнне падвядзем вынік. І так слоган ці ўвогуле проста нацыянальная ідэя ад Андрэя Кіма «Бог, годнасць, бацькаўшчына». А вот свабоду добавіць, ці вот это ўжо лішняе будзе? Як паказвае гісторыя, гэтыя тры... Як паказвае поле вот это праз дарогу. Гэтыя тры словы, яны вызначаюць свабоду. Чалавек з Богам у сэрцы, з годнасцю у сэрцы з бацькаўшчынай, якую ён любіць і шануе, ён ніколі не будзе зняволены. Дзякуй вялікі. Бог, годнасць, бацькаўшчына. Вось такая нацыянальная ідэя ад Андрэя Кіма. А гэта такі невялічкі падарунак Андрэю ад Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам «Сімбаль-бай». Падарункі да любога свята, ад дня народзінаў і 25 сакавіка да царкоўных святаў. Можна набыць там. Андрэй, дзякуй. А вот нацыянальная сімволіка мае значэнне? Абсалютна. Пагоня, калі вы паглядзіце, то пагоня акурат усе тры гэтыя словы яна аб'ядноўвае ў сабе. Таму гэта ідэальны герб для будучай Беларусі. Дзякуй яшчэ раз. Андрэй Кім, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Ідэя Х. Ідэя Х на Еўрарадыё.